Знову усіх вітаю, брати і сестри. Добрий день добрим людям. Десь прикладно тиждень тому я вам показував один з дотів Полоцького змоцненого району каля Махірова. А гэта яшчэ один. Гэта ўжо знаходзіцца каля вёскі Цінаўка, можа менш за кіламетр ад яе. Вось гэта дот пастраждаў мацней так. Ён увесь разбураны. Хутчэй за ўсё гэта адбылося ў ліпені 41-го году, пачатку Вялікай Айчыннай вайны, калі тут вяліся крывавыя баі ў Полацкім раёне. Вось гэтыя груды металу і бетону — это то, што ад яго засталося. А па гэтай сцежцы цяпер тут ездзяць матацыклы.